і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні ми вітаємо наших дорогих гостей, які прийшли до нас у костел, каб з нами помолитися. Ми довіряємо доброму Богу усіх, хто як-небудь хворіє, терпить. Молимся за наших гостей, за тих, хто опікується хворими. Просим Божьего благословения и опеки Матери Божией. А в литургии мы вспоминаем двух святых, святых Кирилла, монаха, и Метода, бискупов. Это были такие знакомитые для славян святые, які переклали Библию, Святое Писание с греческой мовы на мову славянскую. А каб мы могли годно скласти наисвятейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешили я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне, Отце народный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, смилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прийми моление наше, які сядешь праворучайца, смилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты про святых братов Кирилла и Метода спаслал святло Евангелия славянским народам. Раскрый наше сердце и дай нам зразуметь Твое Слово, каб мы стали народом поєднаним у визнаванні сапраўднай веры. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого,
Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні Павел і Барнаба сказалі юдэям: «Вам першым трэба было абвяшчаць Слова Божае, але паколькі вы адкідваеце яго і лічыце саміх сябе нявартымі вечнага жыцця, таму мы звяртаемся да язычнікаў, бо так нам загадаў Пан. Я зрабіў цябе святлом народаў, каб ты быў збаўленнем аж да межаў зямлі». Калі пачулі гэта язычнікі, узрадаваліся і славілі слова Пана, і ўсе прызначаныя да жыцця вечнага паверылі, і слова Пана пашыралася па ўсёй краіне. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Ідзіце і абвяшчайце Евангелие. Идите и обвящайте Евангелие. Хвалите Пана ўсе народы, прославляйте Яго ўсе плямёны, бо вялікая над намі Яго милосердность, и верность Ягоная трывае навеки. Идите и обвящайте Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну Богім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонных. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час призначив Пан інших 72 вучняв і послав їх по двоє перед собою у кожний город і місце, куди сам хотів істи. І сказав їм: «Жниво сапраўды вялікае, а работников мало. Тому просите Господара жнива, каб послал работников на жниво свое. Идите, вось я посылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які дом увойдзеце спачатку, скажыце: спакой гэтаму дому. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ў іх ёсць, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. І калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць. І аздараўляйце ў ім хворых і кажыце: наблізілася да вас валадарства Божае». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Представим доброму Богу наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за усіх християнов, каб сярод радости и земных клопотов яны не забывали про свое покликанне до вечной айчины у небе. Тебе просим. Выслухай нас. Пане. Молимся за нашу айчину Беларусь,
каб усе яе дзеці жылі ў згодзе і братняй любові. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за людзей хворых і церпячых, за нашых дарагіх гасцей, за тых, хто апякуецца і лечыць хворых. Просім Божага благаслаўлення для іх і апекі Маці Божай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб мы заставаліся адданымі спадчыне веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. О, серця Бога, збавчай гости белой, свет с верой в сердце, им Тебе спевает, бо Ты покуты за усіх терпела, щиро ми Тебе славляємо. О, найсвятейша, звалцы кров святая, дар животворный, что нам с неба данный, ласки креница, что грехи смывает, гоить нам тяжкие раны. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и усяму костелу святому. Ласкавы Ойче, глянь на дары, якія мы прыносім Твою велічы, на ўспамін святых Кірыла і Метода учыні, каб яны сталі знакам новага чалавецтва, паяднанага з Табою ў любові. Праз Хрыста, Пана нашага, Амен. Пан з вамі, И с Духом Твоим у гору сэрцы, узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно это и справедливо. Сапраўды, наймілейшы Ойча, мы з вялікай радасцю дзякуем Табе і разам з Езусам Христом Цябе праслаўляем у Тваім касцёле. Ты так моцна полюбіў нас, што стварыў для нас гэты вялікі і цудоўны сусвет. Ты так моцна полюбіў нас, што даў нам Сына Твайго Езуса, каб Ён вёў нас да Цябе. Ты так моцна полюбіў нас, што сабраў нас у Христе, каб мы праз Духа Святога сталі Тваімі дзецьмі і былі адной сям'ёю. Дзякуем Табе за такую вялікую любоў і разам з анёламі і святымі, якія праслаўляюць Цябе, спяваем. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит во имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды благословленный Езус, сябра маленьких і бедных, наш Ойча, Ты паслаў Яго нам, каб навучыць нас любіць Цябе і адзін аднаго, каб забраць з чалавечых сэрцаў грэх і зло, якое разбурае нашае сяброўства, і нянавісць, якая перашкаджае нам быць шчаслівымі. Езус паабяцаў, што Святы Дух заўсёды будзе з намі, каб мы жылі з Табою, як Твае сыны і дочкі. Божа,
наш Ойча, просім Цябе, спашлі Духа Твайго, каб гэтыя дары хлеба і віна сталіся целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Напярэдадні мукі Ён з'явіў Тваю бязмежную любоў і разам з вучнямі, спажываючы вячэру, узяў хлеб, падзякаваў Табе, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам узяў келіх, напоўнены віном, узнёс да Цябе малітву падзякі і падаў сваім вучням келіх, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў». Пасля ж сказаў ім: «Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыстя ў хвале. Наймілейшы Ойча, успамінаючы смерцю воскресення Езуса, збаўцы свету, мы верым, што ў гэтай ахвяры Ён сам прыйшоў да нас, каб нас памірыць з Табою, адарыць Тваім супакоем і прывесці да Цябе. Выслухай нас, Пане Божа, і напоўні духам Тваёй любові ўсіх, хто ўдзельнічае ў гэтай гасціне, каб у Тваім касцёле усё больш умацоўваліся ў еднасці з Табою, разам з нашым папам Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі і з усімі тымі, хто служыць Твайму народу. Не забывайся пра тых, каго мы любім, пра нашых бацькоў, братоў і сясцёр, і пра тых, каго мы не навучыліся яшчэ любіць як трэба. Памятай таксама пра тых, хто ў супакоі адышоў з гэтага свету, і прымі іх з любоўю у Тваім нябесным доме. Ойча, збяры нас калісьці да сябе, каб мы разам з Найсвяцейшай Паннай Марыяй, Маці Твайго Сына і нашай Маці, і з усімі, хто любіць нашага Пана Езуса Христа, у вечным святле і вечнай радасці Твайго валадарства бясконца спявалі Табе песню хвалы, праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амин. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся спяваць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа.
Бо Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Поранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Поранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Поранку Божий, який береш на себе грехи свету, подари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слово, и будзе аздароўлена душа моя. Вучні пайшлі і праўсюль прапаведвалі Евангелие, а Бог дапамагаў ім, пацвярджаючы словы знакамі, якія іх суправаджалі. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для мяне. Тебе мое сердце покоряется, пред Твоею величу все зменшается. Наши почути помыляются, только словы веры тут спраўджаюцца. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Яго верить, справа пэўная. Плоскость Твоя укрытай на крыжи была. Тут же и человечность, то ена Твоя. Як злочинец на крыжи с верой вызнаю, что Ты Бог и человек, спал душу мою. Amen. Молимся. Боже, Ojcze усіх народаў, Ты праз адзін хлеб і адзін дух даеш нам у спадчыну ўдзел у вечнай гасціне, праз заступніцтва святых Кірыла і Мятода учыні.
каб усе твае дзеці ў адзінстве веры будавалі валадарства справядлівасці і супакою. Праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Цяпер нашых дарагіх гасцей і тых, хто захоча, запрашаем па чарзе падыходзіць да цэнтра і прыняць спецыяльнае благаслаўленне. Молюся за Тебе, Беларусь, за Твоих дочок и сынов, ка была помеж нами любовь. Я молюся до Бога и прошу, хай прийде на Тебе Божие слово, хай сиде на Тебе. Божия радость войде в наши сердце. На Бога любовь и доброта, Христова любовь. И хоть тяжкие дни існують, і шмат злога есть між людьми, Божа, край наш прошу, не покинь, заховай от дня щастя і греху. Хай прийде на Тебе Божие слово, хай сиде на Тебе. Божия радость войде в наши сердце. Да Бога любовь и доброта, Христова любовь. Молюся за Тебе, Беларусь, за Твоих дочок и сынов, ка была помеж нами любовь. Я молюся до Бога и прошу, хай прийде на Тебе Божие слово, хай сиде на Тебе. Божия радость войде в наши сердце. На Бога любовь и доброта, Христова любовь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стеража всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Арханьоле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душаў снують по світі. Аминь. Фабияне, наш чудотворца,